Данутой Бічек Загнітової із Вільні, тоді я, може, зачитаю такі, це ж, як його ж, Кондратович любить, так? Так, це Владислав Сарапомля. Сарапомля? Так. Ну, є, до речі, гімн до острої брами у мене тут. Ви читайте, будь ласка. Тут не читаю, видать, хіба Другое. інша була духова. Не поет, хто співає, де назирає, ці глядять і слухають його слухачі. Але той, хто грудьми до землі припадає, сам собі він співає удень і вночі. Не поэт, кто опранится в яркие строи, здесь высоко в поднебной парнасской споруде, под тон струнам фальшивые, облудные мрои. С такой песней хваленой ничего не будет. Той поэт, хто укленчить у покори, де тихо, як покутник народний, мільйонів і Божий, сльозою власной окропить, радость і лихо, на криш тіла у городное чине зложить. На тих сльозах ягоних, по легкой городным, настоится полын, як леки од муков. Колосы усмехнутся нащадкам далеким, будя хлеб наденный, родным онукам. Прах бачков, от яких насычается глеба, и он натхнением своим уздымая выше, как опрочь той, что дённая лусты хлеба, хлеб духовный суходил с бачков на детей. У Вільні написав 2 роки до смерті, у 660. Вибачаюся трошку пізніше, але я долучуся ось так споміну про Дануту Яновну. В дитинстві вона натхнила на написання віршу, зовсім ще маленькою. І ще раз така тема пішла, інформація Божа, у Білорусі ось під час Буцлавської пілігримки 3 роки тому мой такий невеликий віршик. У пілігримці він склався. Ну, щось подобне до літані, ну не ведаю, як це. Придорожная суница, высушенная солнцем до стану розинок, придорожная суница дощом промытая, у короткий перепинок. Придорожная суница смачнейшая за цукерки. Придорожная суница Маті Божої потерки. Придорожная суница уздовж пилигримских стежек. Придорожная суница пилигрима сутешить. Придорожная суница собраная хутко у жмені. Придорожная суница сердце Божого проміння. Скажите ваше прозвище, бо ми Валентина Крачковская. вельми приємно. Гнилёв. Але ж не І Домініка разом. І Домініка. Мы долучались в Могилевской частке из Шведський. Молодечна. И уже Іменно шли. Могилёва до Молодечна ехали. Ехали. А вже з Молодечна... Але частка молоді, я не виволю. Это была Лицкая. Яны шли часткой Зелиды. Это 9 дней остается. Ну, я уже так не осмілилася, то 4 дні з Молодечна. С нашим Ксендрою. Маля. Приємно познайомитися, заходьте до нас частей. Моей дочушкой, может быть. Я так и назвала. Моя дочушка и сестрам говорю. Дякую. Моя дочушка. Ну, кольки віршів написалося, якщо з Могилёва. Так що поспробуйте коли-небудь. Уже нічого Это не было в напишеться. детстве, а уже в усталом возрасте такие пишу больше тексты. Нет, Науковые. Да. Это я як давно тебе пам'ятаю, сказала там, ну, мала тьоті, так само нечто пишу, і не лізуть в голову. Вона каже, ну ти записуй. Да, это не задушить, это не может. Я так сміялася, що сказала, мені що не лізе в голову. Вось калі спадарыня Валянціна, мы вырашылі рабіць экспромтам, а потым спадарыня Валянціна прагаварылася, што яна будзе не толькі свае вершы чытаць. Я кажу, ой, тады ж мне трэба штосьці, каб я не выглядала ўжо такая эгоістычная такая. І, конечно, першае я схапілася за кнігу Міхася Скоблы, таму што ён мне, ой, конечно, я могу тут прогучаць вельмі нясціпла, але ён мне, яго вершы нагадваюць мае вершы мне.
Я читаю про вёску, і мені здається, ну ось, я могла так написати. І без заздрості нічого, без нічого такого. Тому що, ну, кружечку і інше, а навіть не можу сказати, що там лепше, горше навіть. Інше трошечки, тому що інші люди. Ось. І навіть тепер, коли я вирішила, що почитаю вірш, я зрозуміла, що той вірш, який я вибрала, він перекликається з моїм віршем, який я свій вибрала. Тое, што беларусы па-іншаму больш пішуць пра духоўнасць, калі пішуць Бог, яны разумеюць духоўнасць. Вось. І я пачытаю і яго, і сябе. А як гэта кніжачка ў мяне апынулася? Гэта быў стральцоўскі фэст. І ён некалькі разоў яму атрымалася прыехаць на гэты фэст. Вось. І ён чытаў свае вершы, і ён чытаў пераклады украінскага паэта. Я потым вось тут глядзела, я іх не знайшла, можа, у яго лісточкі яшчэ былі. Паўлычкі чытаў. Так, ён тады памёр толькі некалькі гадоў назад, это было вось 2 гады назад, ён, здаецца, чытаў гэты вершы. Вось. І гэтыя вершы былі, як падлетак, гэта як яго выпіхалі ў кусты, каб ён ацалеў, калі ўжо гэтыя НКВД-дисты акружылі гэта поле, і гэтага хлопчыка усе ўжо ведалі, што загінуць, і гэтага хлопчыка ратавалі. Скрыўкі той, да. Вось. І я, як сёння сядзела, ён чытае, а я сяджу, разліваюся, плачу. Вось. І ён, напэўна, на аўтобус бегці, што закончыў ён сваю імпрэзу, ужо прабег, ужо да дзвярэй дайшоў, вярнуўся, і мне гэту кніжку падараваў, падараваў вось гэту кніжачку. Так, і я нават вельмі не выбірала, таму што ў яго вось за што не вазьміся, ўсё можна падрад чытаць, усё будзе пра эту духоўнасць, усё будзе у нейкім сэнсе пра хрысціянства, пра Бога. Але тут ёсць слова Бог. Я прамаўляю слова Бог. Пакіну свет такі маленькі і не пушчу вас на парог свае прасторныя малельні. Там больш спагады і святла, там вокны шыбінамі ў неба, там ёсць алтар і ёсць святар, там ёсць званар і ўсё, што трэба. О вы, хто ўбегчы не паспеў, хто пакідаў паўсюль руіны, пачуйце, гэта ж херувімы, пакіньце мне іх боскі спеў. Пакіньце мне, я не манах, што зачыніўся ў змрочнай келлі, зашклёны сонцам поўны дах, блакітнай хмельнай купелі. Каханы 33 разы і 33 разы пракляты, я ўкленчу там пад абразы. Мне страшна будзе ісці да хаты. Ой, так. Не, все-таки крыху пра іншае. Птушыны шлях, мой верш. Хапаешься за кніжкі, каб пустоту прикрыць. І ходзіш увесь такі вучоны і мондры, а ўсё роўна скалелая душа трчыць, як ногі з-пад кароткай коўдры. Між пажоўклых сторонак не жыве, відавочна Бог, як і нам, Богу чыстае паветра трэба. І таму зорнай ноччу кіруюся за парог, где поўня высвенчвае кумпал неба. Вось бачу ўгары, ідзе з торбай Христос, птушынным шляхам, як па бітай дарозе, а стоміцца, зіхціцца на небе вялікі воз. Можна ўзяць і пад'ехаць на возе. Па кроплях расы, бы па зіходкіх вуглях, увайду на дыбачках у гэты храм зорны. Адбіткі слядоў упісваюць пункцірамі шлях у гэты маленькі рай на зямлі, непаўторны. Успомню, як сон, Візантыю і Рым, што паству трымалі пад страхам. Даўно перастала зайздросціць я тым, хто любіць маліцца пад дахам. Ось я і кажу, што пачынаю пісаць і заўсёды ў паганства саскресну. Вось. Так, хто яшчэ хоча пачытаць, бо я ўжо расчулілася. Не, скоблы маю і сваё маю гэтыя
Як заўсёды, ведаеце, хацела цэлы цыкл вялікі напісаць па Старым Тэстаменце. Але таксама, як пісала, узялася пісаць экскурсію па Вільні у вершах, напэўна, 5 ці 6 касцёлаў пісала і кінула. Ну, але яны ў кнігу выйшлі, так, яны ў 2 кніжкі выйшлі, этот цикл увайшоў. Магчыма, і кнігапісалі, гэтыя 4-5 вершаў, якія я напісала. Будзе працяг ці не будзе, не ведаю, вось. Але яшчэ адзін пачытаю, можа 4, якія ў мяне цяпер напісаныя. Кніга псальмаў, псальм 35 Давіда. Суддзя фальшывы лічыць серабро, а блыжнік праўдай маткай пагарджае і плоціць згубай ліхам за дабро, душы маёй самотай адгаджае. А вораг рот разявіў на мяне, мой зненавідзеў рот без дай прычыны, зубамі ён скрыгоча проць мяне і ў лютасці варочае вачыма. Ціхмяны я не лез у пашчу льву, малітву жарсна ўзносіў у паднеб'е, хіліў тужліва ў смутку галаву, душу пакоры атуліўшы зрэб'ем. А вораг рабаваў і множыў здзек, абгрызшы да касцей на іх качаўся, з пагардай, быццам я і не чалавек, пляваў твар і з крыўдаў пацяшаўся. Мой Боже літасцівы, не маўчы, дзеля суда над ліхам абудзіся, чувай, не дай чуме перамагчы і ў нечасць ад мяне не адступіся. Ну, гэта з вершаў, якія глыбока, так? Але, ведаеце, я, як сказаць, з спадаром Язэпам мы часта мелі такія, некалькі такіх размоваў. Вось ён вельмі любіць Насту Кудасаву, я вельмі люблю Насту Кудасаву. Але я разумею, я ёй казала, яна казала, кажу, без скуры ты зусім, мне так цябе, ось гэта як дзіцячы верш, но зато я завідую гіпапатамам, што хтосьці насланіхаў падобным мамам, но зато мне жалко да дрожи тех, кто ходит совсем без кожи. Вы подумайте только, дети, как живется таким на свете. Так вось, гэта не памятаю Чухоўскі, ці хто гэта напісаў, ці маршаклікі, але я, як настаўніца пачатковых класаў, калісьці ведала гэта верш, і вось я заўсёды думаю, што пра паэтаў так, што паэт это той чалавек, які ходзіць зусім без шкуры, хотела сказаць, без скуры. Вось, і, конечно, іх вельмі шкада. І я калісьці таксама была такой, але я ўсё-такі Бог ведае, калі і куды чалавека завесці. Вось завёў ён мяне ў Шатландыю, у гэты прагматычны, як гэта называюць яго, англасаксонскі свет, які нюням не верыць. Там ты павінен, там другія гэтыя вартасці, каштоўнасці, пра якія мы гаворым. Там галоўнае, ты павінен памёрці, але мэты дасягнуць, не нюнькай, не плач, усё так, конечно. Праца і ўсё, праваслаўнае, гэта такія, вось, Амерыку пабудавала, гэта, як светапогляд гэта пабудаваў Амерыку. І вось гэта тое, што трэба было. У вас і верш ёсць пра гэта, не? Магчыма, але вось тое, пра гэту школу, тое, што я нарасціла скуру, і Наста кажа, я цяпер таксама ўжо не такая, як была ў маладосці, ўсё гэта такое. Але я, гдзесьці я ведаю, я згубіла частку свайго таленту, таму што паэты, таленавітыя паэты, яны гэтым іржавым цвіком калупаюцца ў сваіх ранах. І вось гэта самыя такія таленавітыя вершы, гэта балючыя вершы. Я шчаслівая паэтка, я не могу быць гениальнай. Шчаслівыя паэты не могуць быць гениальнымі. Але гэта быў мой выбар.
ведаеце, гэта быў мой такі свядомы выбар. Я буду лепш горшая паэтка или живой и шчаслівай, чым геніальная і мёртвая. Вось. І таму гэтыя вершы вось пісаць мне было крыху балюча. І таму я іх больш не пісала. Хоць гэта не пра сябе нават. Гэта нават не пра сябе. Гэта думкі пра чалавецтва, але гэта трошачкі глыбей, чым я сабе дазваляю у сябе зазірнуць. Вось. Даруйце, тут такое отступление было. Таму, магчыма, яны не дрэнныя, але я не гарантую, што я іх працягну пісаць па Старому Тестаменту. Вось. І я думаю так, што мы, напэўна, мы вельмі добра тут размаўляем, і ўсё гэта адно за адно чапляецца, і ўсё гэта так дарэчы. Вось, таму я хочу перадаць слово, хто вось спадар Валянцін, усе, калі ласка, Усе што-небудзь так. Валянцін вершаў не піша, але хоча падзяліцца адным успамінам. Дакладна не скажу, якім годзе гэта было. Магло быць, я так думаю, в 87-м, 88-м годах. Адным словам, Олег Аблажэй звярнуўся да мяне з просьбай прыняць одну пару сямейную з Польшчы. Гэтай парай быў Валянцін, дакладна памятаю яго імя, не мог гэтага забыць, сам Валянцін. А вось як яго прозвішча, на жаль, не памятаю. Ён з Польшчы, з Беласточчыны, Семенюк, не Семенюк, нешта вось такое. Валянцін Сільвещук туди мог бути. Во. Там це вельми редке ім'я. Так. Вось, адным словом, ён выказаў жаданне наведаць Чарняўскага ў Вішневе. Я звязаўся вось з бацькам спадарні Таццяны, Юрыем Язэпавічам. У яго машына была. Запросілі да удзелу у гэтай паездцы яшчэ Мікалая Матача. І вось нас 5 чалавек на «Жигулі» і наперад. Прыязджаем у Вішневе, заходзім у касцёл, а ён якраз стаяў на... Ну, не стаіць на вулиці. Не, на амфоні ён стаяў. А, Ксёндз, так, так. Ён адразу нас убачыў, спыніў сваю кажу гэтую, спусціўся ўніз, падышоў да нас, хто такія, адкуль, мы кажам, такія з Вільні прыехалі. Пачакайце. Вярнуўся назад, закончыў гэтую сваю. Народный это нигде, ни в Ирландии, ни в Лондоне, ни в Польше. Поляки того. Тому он и не стал, видать, бискупом. Сваю гэтую размову з паствай увогуле закончыў службу, зноў прыйшоў да нас, ну, пайшлі, кажа. Я запрасіў нас да сябе ў госці, да хаты. Прыйшлі да хаты, ну, трэба паглядзець, што тут Богу паслалі. Мае, кажа, парафіяне. Что там послали, я уже не памятаю, але памятаю докладно, что бутылку коньяку на стол поставили. Обов'язково були кілбаси пальцем хана, якщо його незводні були, і зимою, Магчыма, не памятаю. Ось, такі вось прыемны ўспамін. Пасля другі раз давялося з ім бачыцца на адкрыцці дошкі памяці з Карыны ў 90-м годзе на вуліцы Вялікай, 19А. Ну і ўсё, і больш я яго не бачыў, але заўсёды з прыемнасцю ўспамінаю вось гэтую нашу першую сустрэчу з ім у касцёле. В якім годзе гэта было? 80, може, 7, кажу. конец. Так, може, 8. Это 89-му. Бен після, він уже... Не, я з Сильвачок, він після у Америку їхав ще. Не пам'ятаю, який це був год. Ведаю, що квартиру я отримав у 85-м, Но. а
На той час она уже у меня была. Ну так. Мы из 88, а он, значит, это было Вандровка 89-й где-нибудь. Може. Не пам'ятаю. Это пригод. Ну, До речі, да, як здалеку їхали на сповідь, здалеку вільні люди, менавіта да Уладзіслав, так? Владислав. Чернявський. Мгм. Та його Воразумел, на Воразумел, сповідь. кто же у нас Да, там, все кто знают. мог из этих Ну, я по так, почте да, чи наверное, кто там? и похована там у Вишнева на супроть костела. Мгм. 89-го. Дякую Богу. Чарнявская Ядвига. Ядвіга. Так Я это не моя родич. некогда чинение даємо? Ні, просто мама Просто. прозвище Чарнявська. Ну, ладно, кто где похованы, да, ладно, я так бачу, что вместе собрались те, хто тут не народился. Ну, вот, а мы все вот, як добрые. Ну, вот и Сударыня не Ванна родились, мы не сказала, народились. что Ні. може Так. і Я нічого у Вільні Так, я випадкового народилася у немає. Вільні. Ага, от, бачите, Так і і ось, Жанна у Вільні. Жанна в Вільні, так? от, а ми от со світу, як сказала. Аня, ви ж історичний біліш. Вільня Ванда, наша. да, Вільні да. наша, правда. Наша. Тому, да. І раз ми тут. Дух. Ёсць дух і межы вечнай айчыны. Ёй як вяруеш ты, развітальны верш. Чуваць у ім тужлівы рык зубрыны, перадсмяротнае прызнанне сына. Неважно, дзе памрэш, а кім памрэш. Так. И это все супрать. Я бы одному читал на время, сказал, голову закидал, я это не принимаю. Як шляхта каже, я хотели померти на родиме. Тому, конечно, от, і все ми. Але тое, що тут таке прогучало, дякую організаторам, всім удільникам, це застанеться як на духовым палетку огульным нашим. І продовжать. І Так, може так. будемо продовжати. Ми трошечки по-іншому збираємося, тому що у нас сябри есть сярод полякаў. Мы хотели с поляками разом зрабіць. Так, так. І вось гэту дыскусію зрабіць. У чым адрозніваецца, у чым это адрозніваецца чыста ў форме. А у паіснасці, я так думаю, беларусы не менш духоўныя, не менш рэлігійныя, як палякі. Але я хочу сказаць, што гэтыя у нас ёсць шматгадовыя сябры, палякі вельмі, той самы і Снежка з вялікім задавальненнем да нас прыходзіць. Што вы хацелі сказаць пра яго, што ён не паляк? Што? Не, ён сваяк. Вот, ці веды про это Дуніну з Марцінкевічем. Так? Поэтому Так. у мяне ёсць, яны жылі ж тут Ковалінскія до 40-го года, и мне Барбара прислала, была здымок там, где на Раковецких могилках у Кракове лежит, это, ну, таки было. Это уже был Мирослав Крыжанский, женатый там на унуце Дуніна Марцінкевича. На вот улице есть у Кракове. Я вот с удивлением так поглядел, что Крыжанские, а тут только у них была Людвика Снежка, померла там. Крыжанские, не Крыжановские. Крыжанские, больной, а Людвика Снежка померла 7 годов. Так, а Барбара ще живе? Повоенно. Не, а вы Барбару, она поэтка была. Она и выдатную книжку покинула. Тогда еще не было такое, мы теперь уже говорим с вами, хотя нет, это уже так само, 21 століття. Она помирала тяжко от рака, и я как не так верил своими, что могу тягнуть нечем полегче. Так я сказал, вот, переклади пінську шляхту. Еще вот тоді такое арестовал, и она вот не это все протягивала, сейчас сказала, что это мне навіть лепей допомогло за те індійські, куди она там, індіанські, у Перу ходила, ну, ліки вот чого-то шукавши. І багатая Вільня на натхнення.
наші. В 2005 вона, здається, була ще там на Радіміті. Я помиляю, що та здимок який був в інтернеті. Ось там якраз. І вона абсолютно, я от не маючи умов таких варила, да, і вона приїхала, тепер ще із Садроча, їх було 5 у землі крижанських професорів, сказали, одна, а вона це не саме молодша і померла першая, і от чекають, як же ж так, що ми, там один в Оголі був, тоді що народився у Вільні, а там був Станіслав Плавський, народжений у Лючинці, але каже, саме дивно, що вона наймолодша пропадала за тими, от, хлібом не корми, пусти її туди їхати. Ні гроші не лічила, нічого, тільки от лишній раз. І це була мета, думка, музей там, от як у Лючинці повстав. Ну, хто ось до нас часто приходять на наші мероприємства Тамара Юстицька. Вона так само кілька книжечок вже видала, поетичну книжечку видала, і успомінова книга вельми цікава, особливо мені цікава СМС Свінтянщини на Пресвятої Свінтяни пише. Ось, але у неділю вона не може, тому наступний раз треба в який інший день. Вона з великим задоволенням прийде, ви бачите, вона ходить. Вона молодець, вона усіми культурами цікавиться усім. Ось, вельми цікава, вельми приємна жінка. Ну і ось це пан Юзеф Шостаковський, я його зовсім недавно у городі зустріла, він, позвоните мені, обов'язково позвоните. Але я такий чоловік, що коли у мене нема ніякого подрихтовано, що з ним робити, то чого мені дзвонити. Ось, але так, це такий чоловік, що кілька я разів не йду у Союз письменників Литви, я його завжди там у домі зустріну. Він з блокнотиком і записує, він усюди по всій Литві їде. Він вельми шмат робить для польської культури, але він це робить вельми розумно. Він вельми розумно. Він так тихенько, пригоженько це все робить, що його слухають литовці. Ось нам його треба вчитися. Я вчуся, і я так само вельми пригожа, їжджу по Литві, читаю тихенько і пригоженько, читаю литовські, білоруські вірші. Треба просто думати, не агресивно нав'язувати свою культуру. Коли чоловік з агресією кидається, так відказом буде тільки агресія. Ну, ось, так що, так ось обов'язково, то, що ви сказали, що треба протягувати у різних форматах, треба протягувати. Ось, і не гнатися за великими аудиторіями, нам дуже тяжковато. І може навіть запросимо ксенза з Бартоломея, Так, на так. нашу вечерину. Як будемо по-білоруську далі. Ну, чому-небудь таке Ну, думаю. ну, щось, типа, Він збирає так само, він просто такий цікавий. їм шоу, так він запрошує до себе так? кожен день. І Кожен плюс- день. І після їм шоу він зове на кличе на плебані, і На там плебані, все зиму так. русским колі каву. Я вже була, думаю, відважуся, але потім думаю, ну ні, я ж сьогодні нічого не маю, треба нещо мати з собою, як уже зайти до ксенза у плебанію, правда? Ні, там хто Треба як мати може, собі один день щось. інші принесуть, я сьогодні, наприклад, ні, там тут Ну, інші. Валя, от поміж співає у хорі. Так само каву. Ми Валю своїм добре селом. знаємо. Репетиція. У Бартоломея. Так. Вельми пригожа, я коли була ось на свято Бартоломея, я Я не Так, Коля я співає. була у Білорусі. Ой, а эту сім'ю, я знайома з цією сім'єю, що дівчинка співала, Гришкевичу, Мар'янка співала. Я з Урсулькою більше знайома. І вона ще у Вітебську була, і нам не написала. Ось, ми з нею переписувалися в Горці, 2 до того, як вони сюди приїхали. Ой, як анюлочок дівчинка Ну, ось вона зробила, створила дитячий такий гурт. У школі У сама, школі сама, так, нічого, так. діти ходять, Так, і Так, там вже у 9-му. Завсюди. Вот приходить одна, і те саме, этот раз з батьками я познайомилася ось 3 гэтим дівчинки. разом. У нас 2 хори просто у костюлі, і такий, і цікаво, і погляд на духовну музику різний. Ось мама в школі Женя на Витебську грала, і більш класичний такий репертуар.
А пасля ўжо мы з дзяўчатам, ну я просто на 12 паспявала, там ужо больш такое моладзевае, больш такое пілігрымачнае, больш духавае. Ну, я А так классичная, так это там две еще, 12 и 10 и 12. А, 10 10 у и неделю. 12. 10. В Неділю також, Я неділю казала вам спадаю, я окремо поїхали в Бартоломея. І сьогодні, до речі, я була на полові 9, ну, підвищення крижа, так? Ну, не обмовляючи. Ну, ксьонс настолько байки рассказывал, ну, это серьезное свято. Можно науку это вы сказать были? на Доброй Раде. Ай, На Доброй Раде. А это, Я- значит, не только, это ж Бая, бая, у бая, тоді катедри. кусочок серйозно скажу. Были, Тоді але починаєш що з русского. це співання, от коли господарина Ванда каже, що дівчинка співала, то були хіба у костьол Божої милосердності на Домініканов. Не, мы Бартоломея. Бартоломея. Костьоле-то, но у костьоля у Божьей милосердности была имша белорусская. Да, мы были. мовчам, это Так это хіба Я это забыл, Нет, конечно, мы все там были. Ну, так я скажу, что там именно вот та девчонка спевала, якая за сердце взяла. У нас два склади хору, і там Ага. А яшчэ ў катедры бывае на Казімера, вот як в катедры на беларускай мове ў каплічцы Казімера. І калі ж яшчэ на і якое свято? острий брама ще. Острабрама гэта так, на опекі. И на пике. Два разы Два вход разы у катедры бывае, два разы вход у катедры на беларускай мове. А які ж другі раз? Ён сам нарадзіўся у Ваўкалат. Ваўкалатах, Але але Пастаўскі у- район быў канат. Докшицький. Чула про Ваўкалаты. Гэта Галіны Бартасевіч, зямляк блізкі, Галіна Докшыц. але працаваў ён дзе? Ён працював з Смолявічем. Смолявичем, Там це вельми цікава історія, це парафія Святого Валентина. О, одинная. Так. Де ще він, ну, молодечно там увогуле капуцини, тому що ж він вже зроблений капуцинов. Так. Ось, і штось у його була ніяка посада у костюльному суді. Ну, тому що так відомий, коли я своїм ксензам Анілівським сказав, де ми зараз і з ким стосуємося, то не ведають, що сказати, що він з костюльного суда був. Ось. Далі вчився, італійську веде. 4 гады жив у Рымі. Були італьянці на святі, Він так раз. він по-італьянську Він жив. раз. А ксё царюш? З'їхав в Польщу, все. А в Польщі Такі ж таки казання були глибокі, це просто. Я вельми любила. Я сестру свою затягивала туди, і вона сказала, ні, я не люблю, він заразумно Він разом А я ся ну нічого не розумна. Ён як вучений, він там это як фізик, ядерщик, у його все одно за другое чапляється. У його вельми все логічно було вистроєно, мені це вельми подобалося. Ну, той поляк, але вивчив білоруську мову, Так, і він так. чистокровний поляк. Ну, бачите, це така, знову ж, цікава духовність. Святого Франтішка, ось це не так. А я якби до домініканської духовності, але ордени повстали одночасово і паралельно йшли. І там франтишкані з домініканами, ось у нас і були, лазилися і сумісні інші, і все. І якби домінікані більш за такі раціо, за ось гэты по пунктиках, а Франтішек больш за эмоцыю. І ось гэтае спалучэнне. За байки, да. Цікаво. А Рюш ким був? Капуцин. Так само Капуцин, капуцин. это ж, да, капуцинам отдали гэтую парафію. Там вот, мне цікаво, я не стыкалася з Арышем, але ось гэты один вот это домінікан у нас, это ось. Так, але ён амаль давучыўся, а молодь же нават давучыўся, ён фізіку спачатку. Хто? Арыш. Ён на психолога вчився, ну ён не ведає, там, Нешта дакладнае спачатку закончыў, здаецца може, фізіка. фізику не ведали. Там у Варшаві, напевно, так, може, й довчився. Вибачайте, може до гэтай розмови... Так, я думаю так само, Або що ж можна кави, і гарбати. гарбатку, і можна Андрюся вже за стол запросити. Дякую. Да, да. и